Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. На хвалях Радыё Марыя праграма «Кодекс кананічнага права». О 16-й гадзіне, як заўсёды, размаўляем з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. І тут уже ксяндз Дмітрый з намі ёсць у нашай студыі. Пахвалёны Езус Христос. Навікі вечныя, амен. Вітаю вас у нашай студыі. Цешуся, што у нас няма перашкод ні тэхнічных, ніякіх іншых, каб разам падчас гэтай праграмы разглядаць тыя пытанні, якія нам варта ведаць. І скажыце, аб чым сёння будзем размаўляць? Сёння хацелася б некалькі слоў сказаць на тэму скасавання суверэнскай повесці. Такое таксама існуе пры пэўных умовах, вельмі рэдка гэта можа адбыцца, але ўсё ж такі такія магчымасці ёсць, каб таксама вернікі аб гэтым ведалі. Скасаванне умоў гэта значыць, што шлюб будзе несапраўдным ці як? Не, як? наадварот. Той шлюб быў сапраўдны, толькі пры нейкіх сітуацыях, пра якія я сёння скажу, ён можа быць сапраўды скасаваны. Так? То есть ён можа быць дадзена дыспенса для заключэння іншага сужэнскага саюза. То есть мы гаворым аб тым, што сужэнства было сапраўднае, але былі там нейкія яшчэ умовы. Так? І пра гэтыя умовы я сёння хацеў бы некалькі слоў сказаць. Калі ласка. Вось, агульнае правіла, генеральная норма, пра якую мы не раз ужо казалі, якую, напэўна, усе добра ведаюць, што заключанае поўнасцю і завершанае сужэнства не можа быць скасавана ніякай чалавечай уладай і па ніякай прычыне, акрамя смерці. Мы пра гэта казалі, пра гэта ўсе ведаюць, больш таго, можа, часамі гэта становіцца такое для некаторых, перашкоды нават заключыць сужэнства, бо баяцца, ведаюць, што, ўсё-такі разумееш, як ужо ў касцёле павянчаешся, як Богу скажаш так, то ты ўжо на ўсё жыццё ўжо нікуды не дзенешся. Канешне. Вось, хаця, я не думаю, што нехта ідзе ў ЗАГС распісвацца ці ў сельсавет і думае, што толькі на год і на два. Ўсё ж такі большасць, калі гэта не фіктыўныя бракі, то есть калі гэта нейкі там з нейкім разлікам людзі рэгіструюць свае адносіны, вось, то ўсё ж такі большасць выпадкаў людзі сапраўды хочуць стварыць сям'ю, людзі сапраўды хочуць быць разам. Вось. Але ёсць некалькі такіх выключэнняў з гэтага агульнага правіла. То есть тут варта сказаць не тое, што касцёл просто дапускае скасаванне повесці, дапускае развод у такім цывільным значэнні гэтага слова сужонкаў, толькі сапраўды па той прычыне, па якой мы зараз будзем казаць, сапраўды гэта прычына вельмі важная. То есть сапраўды нешта сталася такое, што не можа рабіць сужэнскае жыццё ў далейшым сужэнствам. І першая справа гэта так званае сужэнства незавершанае. Я некалі ўжо успамінаў пра гэта так трошкі, можа, захутка, лацінскі тэрмін «ратум нон консуматум», сужэнства заключанае, але не завершанае. Аб чым тут ідзе гаворка? То есть, натуральна, што мы ўжо казалі ў нашых першых перадачах, то сужэнства праз сакрамент, які заключаюць ахрышчаныя людзі, так, і таксама важным элементам сужэнства з'яўляецца нараджэнне, выхаванне дзяцей. То есть, заключэнне сужэнства як сакраменту ў касцёле – это нібыта адна рэчаіснасць, і другой рэчаіснасць таксама сексуальная жыццё сужонкаў, якое таксама ёсць, якое таксама скіравана для нараджэння і выхавання дзяцей. Вось. І, канешне, гэтыя дзве рэчаіснасці раздзяляць нельга. Это ўсё адна рэчаіснасць, адна сям'я, адно сужэнства. Можа, часта сёння здараецца сітуацыя, калі няма сакраменту, а ёсць сексуальныя адносіны, гэта ненармальна, недапушчальна. Мы пра гэта ўсе ведаем. Але часам вельмі рэдка можа здарыцца сітуацыя наадварот, што быў сакрамент, але не было завяршэння сужэнства, то есть не было сексуальнага акта паміж мужам і жонкай па нейкіх прычынах. І тут, канешне, ёсць такія прыклады класічныя, як ва ўсіх падручніках пішуць, так, напрыклад, там у касцёле толькі павянчаліся, выйшлі з касцёла, тут маладога чалавека, жаніха, адразу падручкі ў войска, напрыклад, ці ў вязніцу, ці яшчэ куды-небудзь. То есть усе людзі бачылі, то есть яны толькі распісаліся, а больш нічога не было. Такая сітуацыя. Вось, альбо, напрыклад, там падчас трывання ўжо самой вясельнай імпрэзы, ўжо пасля заключэння сакраменту шлюбу, усё было прыгожа, але на самым вяселлі нешта сталася, сям'ям пабіліся, разышліся, і больш нічога ў іх такога не было. Можа, гэта смешныя прыклады. Это сумна. Сумна, так, але это сумна. То есть, сапраўды, але што рабіць з такім сужэнствам? То есть, яно было заключанае. Сакрамент быў.
Вось, Так. да, і яно не было давершана. Все-таки завяршэнне сужэнства, сексуальны акт паміж мужчынамі і жанчынай, гэта рэч вельмі важная, і ад гэтага таксама не можа быць пэўнага звальнення. Да? Поэтому некалі казалі, што ёсць прычына з Божага права. То есть, калі адзін з сужонкаў не можа ўступіць у палавы контакт, калі ёсць імпатэнцыя, тады сужэнства нават не можа заключыць. Да? Па гэтым мы таксама казалі. Дык вось, такое незавершенное сужэнства, дыспэнсу от такого незавершенага сужэнства, то что такое дыспэнса, да? То есть это дазвол на заключэнне іншага, да? Можа даць святы айцец. Толькі святы айцец, рымскі пантыфік, дае такое дазвол на такое сужэнства. Понятно, что мы кажам рымскі пантыфік, для яго неяк трэба звярнуцца, бо не так просто позвоніць ці што-нибудь яшчэ. Да, то ёсць канкрэтная працэдура, трэба звярнуцца спачатку да свайго дэцызіяльнага біскупа. Ён павінен паглядзець, прадставіць яму ўсю сітуацыю, ён павінен паглядзець, ці ёсць падставы для просьбы аб такім сужэнстве заключаным, але яшчэ не завершаным. І ён усю дакументацыю біскуп, канешне, праз пасрэдніцтва святара, які займаецца зборам доказаў, вось усё это перасылаецца ў апостальскую сталіцу, у адпаведную кангрэгацыю рымскай курыі, і тая ўжо зноў такім апрацоўваючы ўсе гэтыя дакументы, яна таксама кіруе іх да святого айца, які прымае канчатковае рашэнне. Вось такі працэс, ён можа скамплікаваны, канешне, вось, але ён бы паказвае з аднаго боку, што касцёл суд зноў-такі стаіць на варце сужэнства, заўсёды стаіць на варце сужэнства, то есть не так проста атрымаць дыспэнсу ад сужэнства, да? То есть не так проста вызваліцца ад мужа ці жонкі, з якой ужо сужэнства заключылі. Вось. Але з другога боку, калі зноў-такі гэта не было сексуальнага акту паміж сужонкамі, таксама ад такога сужэнства можа быць дыспэнса. Вось я казаў такія розныя прыклады, можа трошкі смешныя, камічныя, да, што можа стацца. Але тут яшчэ важная справа, якая можа стацца. На жаль, гэта калі мы гаворым пра сужэнскі акт, то, канешне, гаворка ідзе аб тым, каб сужэнскі акт быў у поўні, каб была магчымасць зачацця дзіцяці. То есть кожны сужэнскі акт з выкарыстоўваннем прэзерватываў альбо спіралі, альбо нейкіх іншых сродкаў, якія фізічным робяць немагчымасць зачацця дзіцяці, кожны гэты акт лічыцца, што сужэнства не было завершана. Так? Бо не было магчымасці зачацця дзіцяці. Прыжываны таксама. Прыжываны таксама, да? То есть не было магчымасці зачацця дзіцяці. Вось гэта рэч вельмі важная, і менавіта вось такія прычыны часамі таксама выкарыстоўваюцца, хаця, паўтаруся, гэта вельмі цяжка даказаць. Бо, канешне, гэтыя ўсе справы, гэта трэба даказаць, што не было. Калі ў першых прыкладах, што я казаў, усе бачылі, выйшлі з касцёла, пайшоў, нічого не было, там ці падчас вяселля разругаліся і гэтак далей. Але вось калі гэта справа, калі нешта было, вось, але перапрашаю даказаць, ці быў прэзерватыў, ці не было, гэта становіцца амаль немагчыма, але уставадаўца касцёльны такую магчымасць дае, калі трэба каму хай даказвае. У Беларусі такія гісторыі былі, калі вось людзі прасілі? Я не чуў такой гісторыі, каб была у Беларусі. У Польшчы так, сустракаўся, у Італіі таксама, у Беларусі такога працэсу не было яшчэ ні аднаго праведзена, па крайней мере, на маёй памяці, гэта астатнія 5 гадоў, скажем так, і трошкі больш, да? Вось. Гэта першая такая магчымасць, вось менавіта сужэнства заключанае, а сужэнства недапоўненае. Другая магчымасць, так званы прывілей святога Паўла, альбо прывілей веры. Чым тут ідзе? Растлумачце, калі ласка. Конечно. Ось. Ён так называецца прыгожымі словамі. Так, адыходзячы трохі, скажу, мінута пра гэта мне сказалі так растлумачыць падрабязна падчас майго абароны моей астатняй працы ліцэнзіяцкай у Венецыі. Поэтому гэта тэма так вельмі у мяне гарачая, і пра яе магу казаць вельмі доўга. Вось. Аб чым тут ідзе гаворка? Гаворка перадусім ідзе не аб сакраменце сужэнства, толькі аб сужэнстве, заключанае паміж двумя асобамі неахрышчанымі. Можа быць такая сітуацыя. Мы казалі, што дзве асобы неахрышчаныя таксама заключаюць сужэнства. Натуральнае сужэнства, абсалютна верна. Вось, касцёл это сужэнства прызнае,
Так, таму што іншага яны заключыць не могуць, сакраменту яны заключыць не могуць. Так, да? так. І ў такім сужэнстве жывуць, усё добра. Якая сітуацыя можа здарыцца? Можа здарыцца так, што адзін з бакоў прымае сакрамент хросту. Навярнуўся пад уздзеяннем Божай ласкі, сапраўды захацеў ахрысціцца, захацеў стаць хрысціянінам. Так? Натуральна, што ён тады павінен таксама заключыць сакрамент. Так? І можа здарыцца сітуацыя, калі другі бок менавіта з-за таго, што першы бок ахрысціўся і хоча жыць па-божаму, менавіта з-за гэтага яго пакідае, тады гэты ахрышчаны бок можа заключыць сакрамент сужэнства з іншай асобай. Вось такая сітуацыя. Можа, запутаная трошки, яшчэ раз папытаюся. Не, зразумела. Зразумела, да? То есть, яшчэ раз папытаюся сказаць, да? То есть, ёсць сужэнства натуральнае, так. І тут сама ўся цяжкасць тым, што другі бок павінен пакінуць менавіта з-за таго, што той прыняў хрост. Да? То есть, поэтому называется прывілей святого Паўла альбо прывілей веры, да? То есть, таму што вера і жыццё вечнае чалавека у Божым валадарстве лічыцца большым добром, чым сужэнства тут на зямлі. Бо тут там усё ж такі не было сакраменту. Мы кажам, да, сужэнства натуральнае, былі людзі не ахрышчаныя, вось, але з-за таго, што адзін з іх прыняў хрост, да, то есть уже стаў усыноўленым дзіцём Божым, яго ж абавязвае ўся натура, звышнатуральныя рэчы, так, і тым самым сакрамент сужэнства, да, і праз гэта, калі першы сужонак не хоча жыць з другім. Менавіта з-за гэта. Тут вельмі важны момант, як бы даказаць, паказаць, што менавіта з-за гэтага яны разышліся. Да? То есть другі, то першае сужэнства касуецца менавіта самім фактам заключэння сакраменту сужэнства з іншай асобай. А іншыя прычыны не бяруцца пад увагу? Не. У прывілеі святога Паўла менавіта толькі гэтая прычына. Тут, конечно, яшчэ ёсць кодекс, прапісвае цэлую працэдуру, што значыць не хочуць. Да, понятно. Можно сказать, я не хочу, можно сказать, я не хочу, але рабіш, што хочаш, не дуры головы. Перепрашаю. Такія паставы вельмі часто бываюць. Да? То есть, не то, што я гарю желанием, але калі прыйдзеш з чалавекам, пачнеш размаўляць, то калі трэба, то павянчаюся. То есть, я, можа, не веруючы, для мяне гэта не важна, але калі гэта важна для мужа альбо для жонкі, да, то так, я павянчаюся. Такія сітуацыі сапраўды ёсць. Поэтому менавіта касцёл прадпісвае цэлую працэдуру, што трэба рабіць у такой сітуацыі для таго, каб ахрышчаны бок, да, мог заключыць новае сужэнства, заўсёды трэба запытацца той неахрышчаны бок, які яго кінуў. Ці не жадае ён прыняць хрост, бо, можа, тоже хоча, так? Альбо ці не жадае ён па меншай меры мірна жыць з ахрышчаным Богам без абразы стварыцеля, так? То есть нават рускі пераклад святого, кодекс канонічнага права ужывае такія словы: «Желает ли он жить с крещенным без хулы на Творца». Такие слова там выкарыстаны. Так? То есть без образа стварыцеля. То есть тое, што я казаў. Першае, можа быць так, што чалавек таксама захоча прыняць хрост. І другое, па меншай меры мірна жыць. То есть тое, што я казаў, жыві як хочаш, хадзі ў касцёл, я цябе не буду турбаваць, я тебе не буду перашкаджаць. Да? У гэтым выпадку прывілей святога Паўла не дзейнічае. Да, то есть, кажу, зноў-такі, гэтыя сітуацыі вельмі, скажем, вельмі рэдкія ўсе, да, потому што сапраўды гэта бывае вельмі нечаста. Альбо першы, альбо другі. Вось. І таксама можа быць такая сітуацыя, калі, напрыклад, было сужэнства таксама натуральнае, былі людзі неахрышчаныя. Ведаем, што ў некаторых культурах, а таксама рэлігіях дазволена многажонства. Што рабіць, калі у чалавека было 4 жонкі альбо 5 жонак? Хаця ж бы 2. Вось, што рабіць, да? Касцёл таксама захвочвае, з любой з іх можна сакрамент заключыць пасля, лепш з першай. Але таксама тут ужо цэлы бок это ўсіх маральных забавязательстваў адносін да гэтай жонкі, у адносін да дзяцей, якія існуюць з гэтага сужэнства, гэта таксама ўсё трэба нейкім чынам захоўваць. Гэта так бы першая частка галоўная, пра якую сёння хацелася сказаць. Яшчэ ёсць адна магчымасць, немагчымасць, можа, калі мы казалі, першы тут быў такі развод альбо скасаванне сужэнскай поведзі, то есть поведзі больш не існуе, да, калі альбо атрымана дыспенса ад святога айца, так, альбо ёсць прывілей святога Паўла, але можа быць таксама сітуацыя, калі касцёл у пэўным сэнсе дазваляе на развод
сужонкаў, на раздзяленне сужонкаў, каб яны не жылі разам, але повесць сужэнская захоўваецца. Да? То есть развод існуе ў каталіцкім касцёле? Вот, я чакаў на гэта пытанне. Вось, так. Скажу так, толькі пры пэўных умовах, толькі, і, можа, не так разумеецца, як разумеецца развод у дзяржаве. Да? Бо калі мы гаворым, напрыклад, пра развод у дзяржаве, што это азначае? Што развяліся, штампы скасаваныя, пастаўленыя, і можаш занава сабе новую жонку шукаць. Шукай новую жонку. Тут так немагчыма. Да, то есть развод можа быць. Да? Пры пэўных сітуацыях, напэўна, усе мы ведаем, на жаль, сітуацыі бываюць вельмі цяжкія ў жыцці, калі сапраўды сумеснае жыццё сужонкаў немагчымае становіцца. Да? Буду трошкі пазней пра гэта казаць, да? Напрыклад, сужэнская здрада. Можна, конечно, прасіць чалавека, прабачыў, але это ўсё вельмі цяжка. Таксама, напрыклад, калі ёсць пагроза нават жыццю свайму альбо жыццю дзяцей, тут забываешся пра сакрамент, які прымаў, бо ўсё-такі далей жыць гэтым чалавекам пад адной крышай становіцца небяспечна для жыцця. Вось, поэтому касцёл у пэўным сэнсе дапускае раздзяленне сужонкаў, вось, але зноў-такі раздзяленне, развод, вось, але без, конечно же, магчымасці заключэння новага сужэнскага саюза. Навошта прасіць гэты развод, калі можна проста не жыць разам, і калі я прымаю на сябе абавязак, што я больш ні з кім не буду ўступаць у іншую сувязь, то навошта гэты развод? Вось, навошта развод, да? Вот таксама чакаў гэта пытанне. Вось, таму што я зараз пра гэта хацеў сказаць, да? Рашэнне аб такім раздзяленні сужонкаў выносіць ардынарый месца. Але ў кодэксе ёсць цэлая група канонаў, якая гаворыць так. Калі у дзяржаве, да, рашэнні касцёла не маюць юрыдычных наступстваў, таксама, як у нас у Беларусі бывае, да, то есть для нашай дзяржавы по закону рэлігійныя цырымоніі, рэлігійныя абрады не маюць ніякае значэння, да, не маюць ніякай юрыдычнай моцы. Да, поэтому у такіх выпадках трэба пастарацца нават адразу скіраваць сужонкаў да дзяржаўнага суддзі. Хай там разводзяцца. Да? Понятно, что касцёл навошта это патрэбна. І адзіная потом справа, калі будзе новае сужэнства ці што-нибудь іншае, гэтая інфармацыя, конечно, павінна храніцца ў пробашы ці ў ардынарыя месца, што вот такой чалавек быў некалі замужам там, ці жанаты, вось, як потом это здарылася. Вось. Але тут, кажу, гэтай сітуацыі па сутнасці касцёл займаецца тымі справамі толькі ў тых краінах, дзе маюць нейкія юрыдычныя наступствы касцёльнае сужэнства. Вось. У нас гэтага няма, канешне, вось, але сама магчымасць, да, сама магчымасць разводу, сама магчымасць раздзялення сужонкаў ёсць. Можа, чаму я пра гэта сёння хацеў сказаць яшчэ, таму што літаральна на мінулым тыдні адна жанчына вельмі доўга прасіла аб размове, мы з ней сустрэліся, вось у яе была менавіта такая праблема, і яна ўжо паўгода прыступала да споведзі, не прыступала да святой камуніі, таму што яна разышлася са сваім мужам. І адзін святар, можа, не так зразумеў, можа, не ведаў, можа, што-небудзь іншае было, сказаў, што і ні ў якім выпадку нельга хадзіць да споведзі і да святой камуніі. Вось, была такая сітуацыя. Гэта жанчына паўгода мучылася. У мяне парадзілі, каб да мяне звярнулася, як да суддзі касцёльнага, каб можна было паглядзець справу аб тым, ці можа сужэнства прызнаць несапраўдным, але там сапраўды не было магчымасці. Яны жылі разам там 23 гады, 3 дзяцей. Цяпер проста не было падстаў для таго, каб прызнаць сужэнства несапраўдным. Але здарылася так, што сапраўды была сужэнская здрада з боку мужа. Да, муж жаніўся на 22-гадовай дзяўчыне, гэтак далей, кінуў сям'ю. Вось, яна засталася з тымі дзецьмі. Вось, понятно, што жывець адна, жывець з тымі дзеткамі. Вось, і чамусьці ёй, кажу, нехта сказаў, што яна не можа прыступаць да святых сакраментаў. Это, конечно, ерунда, я хочу яшчэ раз паўтарыць. То есть сам развод, само раздзяленне сужэнкаў не з'яўляецца грахом. Да? Конечно, ёсць сакрамент, конечно, шлюбавалі быць разам у здароўі, у хваробе, у шчасці, не ў шчасці. Так? Вось. Але жыццё ставіць часамі свае нейкія рамкі для ўсяго гэтага. Вось таму, калі сужонкі разам не жывуць, як муж і жонка, разышліся, паехалі ў другі горад, што-нибудь яшчэ, так? Але
один, то есть той бок, зацікаўлены бок, скажем так, у сакраментах, не жыве з нікім іншым, то есть не трывае пастаянна у стане граху, ён можа спакойна прыступаць да святых сакраментаў. Вось гэта трэба абсалютна ясна падкрэсліць. Вось не можа быць іншай інтэрпрэтацыі, не можа быць ніякага іншага талкавання вось на гэту тэму. Вось і што гаворыць кодэкс на гэту тэму? Хаця вельмі настойліва рэкамендуецца, каб сужонак, кіраваны хрысціянскай любоўю і клапоцячыся аб дабры для сям'і, не адмаўляў прабачэння боку, які ўчыніў чужалоства, і не спыняў сужэнскае жыцця, але, аднак, калі ён выразна або моўчкі не прабачыць гэтую правіну, ён мае права скасаваць сужэнскае жыццё. Да? То есть, хто можа развесціся? Хто можа заявіць аб этом? То есть, сужонак не вінаваты. Да? То есть, калі была здрада з іншага боку, ён не можа прабачыць, так? То ён можа заявіць аб тым, што ён не хоча далей жыць, яны могуць сужэнскае жыццё скасаваць. Што значыць не можа прабачыць? Тут уже пытанне больш маральнае, да, конечно, пытанне больш маральнае, таму што, конечно, таямніца прабачэння заўсёды ў сэрцы чалавека, да. Але, як мы ўжо сказалі, здрада таксама рэч вельмі моцная. Некаторыя людзі, можа, з лёгкасцю прабачаюць, да, некаторыя людзі зусім не прабачаюць здрады. Усякае бывае. Я так разумею, што можна прабачыць у сэнсе духоўным, але можна пастанавіць, што я маю чалавечую годнасць, я больш гэтага не хачу. То есть у такой праўдзе. Так, я не маю ніякай злосці, абіды да цябе, але больш... разам жыць не будзем. Так. То есть гэта сітуацыя сапраўды чужалоства, гэта, то есть грэх здрады, то есть чужалоства, гэта сапраўды рэч вельмі моцная. Поэтому я бы касцёл зноў такім, хаця іх заахвочвае вось да прабачэння, як мы чулі, вось, але ўсё ж такі, калі не, то не. То есть у гэтым выпадку дазваляецца развод сужонка, вось, але разам з тым без магчымасці заключыць новае сужэнскае жыццё. Развод не ў сэнсе юрыдычны, а ў сэнсе, што разыход? Так, развод не то, што ў сэнсе юрыдычным. То есть не ў такім сэнсе, як яго разумее дзяржаўнае права. Так. Бо дзяржаўнае права, да, развод, то есть ты полностью свободен, да, грубо говоря. То есть ты можаш заключаць новы сужэнскі саюз. Вось. Это такую самую справу, не толькі здраду, такое самае можна зрабіць, калі адзін з сужонкаў прадстаўляе паважную небяспеку для душы альбо цела іншага сужонка ці патомства, да, альбо нейкім іншым спосабам робіць сумеснае жыццё занадта цяжкім. У турму трапіў, напрыклад? У турму трапіў так, напрыклад, бо турма, але тут не са сваёй волі кідаюць, так, трапіў у турму яны не разам і гэтак далей. Вось. Тут, напрыклад, калі чалавек выпівае, так, калі, адно дело, калі выпіў і пашоў там спакойна адпачываць, другая справа, калі пачынае біць жонку, калі пачынае, можа, дзетак біць, можа, калі там бываюць прыпадкі, там з ножом кідаецца, усякія, сапраўды, на жаль, столькі розных рэчаў людзі патрафяць рабіць, што, усяго не прадбачыш, вось. Але, касцёл, калі сапраўды ёсць небяспека для душы альбо для цела, вось, сужонка, альбо патомства, альбо ёсць нейкая іншая прычына, якая робіць сапраўды немагчымым сужэнскае жыццё, тады можна развесціся, толькі зноў-такі развесціся ў касцёльным разуменні гэтага слова. Дзякуй вялікі. Вернемся да нашай размовы пасля спеву. Паслухайце, калі ласка, адвентовы спеў катэдральнага хору з горада Мінска «Глорыя, прыйдзі, Эмануэль». У нас у студыі праграма «Кодэкс кананічнага права», дзе разам з ксяндзом Змітрыем Пухальскім размаўляем і разглядаем розныя правілы, каноны і законы каталіцкага касцёла. Заставайцеся на хвалях радыё Марыя. Земним вигнанню свого
Калі жыццё зачыняе дзверы, Бог адчыняе вокны. Слухай Радыё Марыя. У студыі праграма «Кодекс кананічнага права» і з ксяндзом Дмітраем Пухальскім размаўляем на тэму сужанства і аб тым, як усё рабіць згодна з кодексам кананічнага права і як гэта выглядае ў святле права. Ксёндз Дмітрый, скажыце, калі ласка, аб чым яшчэ сёння будзем размаўляць, якія тэмы яшчэ дакранем? Ну, хотелось, может, еще не закончить уже тему суженства, хотя она, конечно, может и нескончаемая. Ну, але мы казали у першай частцы нашай перадачы аб розных магчымасцях скасавання сужэнскай повязі альбо раздзялення сужонкаў з захаваннем повязі. Конечно, гэты працэс, як я сказаў, адбываецца вельмі рэдка у практыцы касцёла. А яшчэ хацелася б сказаць аб адной рэчы, як бы адваротнай рэчы, так? То есть, калі, скажем так, мы можем называць сцвярджэнне сужэнства альбо сужэнства па нейкіх чынах было несапраўдным, і калі яно становіцца сапраўдным, бо гэта здараецца намнога больш часцей. Ёсць две дарогі. Першая дарога, калі звычайна людзі, напрыклад, былі, што ў нашай практыцы здараецца, былі распісаны ў ЗАГСе, не вянчаліся, ну, ў нейкі момант прыйшлі, ксёндз пробаш, мы хочам павянчацца, альбо па калядзейну выцапіў, так? Падходзяць паведную падрыхтоўку, да? Прыходзяць у касцёл, ну, ўжо, можа, не ў белай сукеначцы там, але увесь сакрамент сужэнства адбываецца, да? То есть яны гавораць сваю згоду, да? Гавораць, што
я такой-то хочу взять тебе такую-то за жонку, за мужа, быть разом, и гэтак далей, абмяняюцца персцёнкамі. То есть увесь сакрамент, уся цэлебрацыя, яна адбываецца згодна з правам, згодна так, як павінна быць. Гэта першае, так званае, звычайнае сцвярджэнне сужэнства. Да? То есть понятно, што яно ў нейкім сэнсе было, яно было несапраўдным, бо згода была выказана ў тым самым ЗАГСе, але мы ведаем, для хрышчаных асоб павінен быць сакрамент сужэнства. Яны прыходзяць і вянчаюцца. Можа быць сітуацыя, калі, напрыклад, адзін з бакоў, што ў нас часцей за ўсё адбываецца, калі адзін з бакоў не хоча вянчацца. Абсалютна. Да, то есть, ні ў якім выпадку людзі жывуць 10, 15, 20 гадоў. Якая бывае практыка? Адзін з бакоў, мужчына ці жанчына, хочуць прыступаць да сакраменту, але гэта не можа, таму што другі бок не згаджаецца на сужэнства. І што рабіць у такой сітуацыі? Вось у 80-е, 90-е годы некаторыя святары рабілі такую практыку, нават часта это называлася аднабаковае сужэнства, што абсалютна неправільна, што абсалютна не згодна з правам, што абсалютна не можа быць, і сёння мітрапаліта вельмі выразна забараніў усім святарам рабіць такія рэчы. Вось калі, невядома якім правам, сапраўды невядома якім правам святары, я не хачу іх абразіць, але сапраўды дазвалялі людзям прыступаць да сакраментаў, нават жывучы без шлюбу. Гэта ўжо гісторыя наша, спадзяюся, сёння гэта сапраўды няма, бо гэта забаронена абсалютна. Да? Якая існуе юрыдычная працэдура? Юрыдычная працэдура называецца санацыё ін радыцыя. То есть санацыё, можа такое слова недзе чулі, это аздараўленне, так, санацыё, санаторыя, это слово, не? Санацыё, ін радыцыя, радыцыя это корень, да, то есть корень, пачатак, не? То есть, што адбываецца? Пішацца адпаведная просьба да дыцэзіяльнага біскупа сваёй дыяцэзіі, і ён сваёй уладай, дыцэзіяльны біскуп, гэтае сужэнства, якое ёсць несапраўдна, бо заключанае ў ЗАГСе для ахрышчаных яно несапраўднае, да? Але ён сваёй уладай яго аздараўляе, ён яго робіць сапраўдным. Сваёй уладай. То есть біскуп мае такую уладу, сваёй уладай гэтае сужэнства зрабіць сапраўдным, і больш таго, ён вяртае кананічныя наступствы да моманту заключэння сужэнства. Да? То есть, іншымі словамі, калі, напрыклад, сужэнства ў ЗАГСе было заключана ў 1990 годзе, людзі жывуць уже 27 гадоў разам, маюць дзяцей, маюць ужо, можа, унукаў і гэтак далей, да? І понятно, што ўвесь гэты перыяд з пункту гледжання сакраменту, сакраменту не было, сужэнства не было. Вось, але біскуп можа, бо што важна, што згода была выказана. І згода трывае. Да? То есть яны ў 1990 годзе перад сакратаром сельсавета, груба кажучы, выказалі сваю згоду. Гэта згода да сённяшняга дня бачна, што трывае. То есть яны жывуць разам, ёсць дзеці, унукі, але просто не хоча чалавек пайсці ў касцёл, хоць ты што. Да? Вось. То есть мітрапаліт аздараўляе тое сужэнства, дае дыспенсу ад кананічнай формы заднім чыслом, як мы гаворым. Да? То есть вяртае кананічныя наступствы да моманту выказвання згоды. І шлюбавацца не трэба? Не, і шлюбавацца тады не трэба. Да? То есть яны могуць прыступаць да ўсіх сакраментаў, могуць, і, конечно, і адзін і другі бок. Вось, конечно, як другі захоча, вдруг навернецца, тады ўжо і так шлюбавацца не трэба будзе, бо ўжо іх шлюб ЗАГСам прызнаны касцёлам. Да? Ось такая працэдура ёсць. Ось, і ёй сапраўды вельмі многія карыстаюцца сёння. Сапраўды, не праходзіць у месяц до 5 до 6 спраў такіх я раблю. Ось, раблю, мітрапаліт удзяляе самого сына, все дакументы падрыхтаваць і гэтак далей трэба, не? Скажыце, якія умовы, каб атрымаць вось? Ось, самая галоўная умова, што сужэнская згода была выказана і трывае да сённяшняга дня. Да? То есть, нішто не пагражае, конечно, 100% гаранты ніхто не дае, што яны ніколі не развядуцца, так, але праўдападобна таму нашы біскупы паставілі такую умоўную граніцу 10 гадоў, да, то есть калі ўжо больш 10 гадоў жывуць разам, конечно, ўсё можа стацца, але ўжо это пэўная гарантыя таго, што сужэнства будзе трывае, што сужэнская згода трывае, і па-другое, што самае галоўнае, што не было ніякай перашкоды, ад якой біскуп не можа даць дыспенсы. То есть у моманце заключэння сужэнства, понятно, ён не мог быць святаром, бо ад этой дыспенсу дае святы Отец, не магло быць імпатэнцыі, не магло быць кроўнага радства і ўсіх тых справаў, пра якія мы казалі, так? То есть гэта таксама павінна быць.
Ёсць спецыяльныя фармуляры, спецыяльныя просьбы, там усё апісваецца, вось. Але вось галоўныя элементы гэтыя трывае згода, то есть і самае галоўнае, што і не было той перашкоды, ад якой не даецца дыспенса, ад якой біскуп не можа даць дыспенсу. Бо гэтым сваім актам біскуп, ён таксама дае дыспенс ад усяго, што, то есть ад усіх такіх рэчаў, перашкод, якія маглі быць. Толькі, конечно, не можа даць дыспенс ад таго, чаго не можа даць і сёння. Да, то есть, напрыклад, святарскага пасвячэння біскуп не можа даць дыспенсу. Поэтому ён і сённяшнім днём, і заднім числом не можа гэта зрабіць. Да? Ось, гэта справа такая. Толькі яшчэ, што важна людзям нагадваць пра гэту санацыю. Часамі людзі думаюць, што гэта дазвол, там, што можна цяпер спавядацца і прымаць камунію. Дазвол спавядацца і прымаць камунію – гэта наступства таго, што біскуп зрабіў. Біскуп сваёй улады, ён аздараўляе сужэнства, то есть сужэнства становіцца сакраментам. Гэта самае важнае. Таму што зноў-такі недавно спаткаўся з жанчынай, якая, біскуп даў санацыю, але потом яны з мужам разышліся, яна зноў пачала жыць. Але лічыць, хадзіла да споведзі доўгі час, ніхто там не пытаўся, яна не казала, але у яе была санацыя традыцыі таго сужэнства. Яна тут казала, што мне біскуп разрешыў, якім правам біскуп разрешыў, ніхто там не дапытваўся, не? Але біскуп не тое, што ён разрешыў да споведзі да канца жыцця хадзіць цяпер, да? Толькі біскуп аздаравіў сужэнства, і як наступствы гэта, то есть, што чалавек ужо не жыве ў граху пастаянным, да? Ён можа прыступаць да святых сакраментаў. Ось, гэта такая працэдура, але зноў-такі тут трэба звяртацца заўсёды да пробашча ў такіх сітуацыях, не баяцца. Кожны пробашч павінен ведаць, як не ведаюць, да мяне заўсёды звоняць. Вось, хай звоняць, заўсёды дапаможам людзям, калі трэба. Вось, але такая магчымасць ёсць. Сапраўды ёсць магчымасць, да, то есть прызнання сужэнства, якое было заключана несапраўдным чынам, так, из-за недахопу кананічнай формы па сутнасці, бо згода была выказана, да? Вось, можа былі яшчэ некаторыя перашкоды, вось, але ад гэтай перашкоды біскуп можа удзяляць дыспенсу, вось, і ён сваю уладу як бы вяртае ўсе кананічныя наступствы, то есть лічыцца, што людзі ўжо жанаты сапраўды ці 27 ці 30 гадоў ці так далей. Вось, і для людзей сапраўды это вялікі скарб. А дзе можна па гэтым пачуць? Вось як гэта інфармацыя? На Радыё Марыя. Вось на Радыё Марыя пачулі, а хто можа аб гэтым распавесці? Я вось так думаю, што вельмі шмат ёсць такіх сужэнстваў. У маім жыцці таксама ёсць такія знаёмыя, якія была такая сітуацыя, што вось больш за 20 гадоў сям'я жыла ў той час няверуючыя былі, потым закладзем так, што маці, яна навярнулася і разумее, што хоча жыць сапраўдным сакраментальным жыццём, але муж не дае згоду. Напэўна, трэба аб гэтым душпастарам казаць падчас рэкалекцыі, падчас нейкіх катэхезаў, можа, падчас казанняў. Я вось часамі падчас рэкалекцыі кажу пра такія рэчы. Вось, бо людзі сапраўды павінны ведаць, да? Добра, калі прыйдуць, запытаюцца ў пробаша, што рабіць, а многія людзі сапраўды, ціхонечка ходзяць, ведаюць, што яны ў граху жывуць, ведаюць, што так, наука касцёла такая ёсць, што ў граху нельга жыць, да? Толькі ёсць, так сама касцёл мае сродкі для таго, каб чалавеку дапамагчы, нават калі іншыя не хочуць, вось. Поэтому сапраўды, пытайцеся ў святароў сваіх, сапраўды з кожнай сітуацыі не бойцеся звярнуцца да пробашчаў, вось, кожны павінен, кожны пробашч ведае аб такой магчымасці, павінен ведаць. Яшчэ такое пытанне, гэта важліва, магчыма, толькі тады, калі другі сужонак не выказвае свае згоды на шлюб. Бо калі другі сужонак захоча, то ім пашлі, павянчаліся, няма праблем. Це звычайнае здараўленне. Нават калі потым ён не будзе практыкаваць. Так. То есть, калі ён хоча пайсці, то пашлі, пашлюбаваліся, заўсёды прыгажэй, лепшых і так далей. Дзякуй вялікі, і мы ўжо скончылі тэму сужэнства. Так, сужэнства. Калі якія пытанні будуць, заўсёды можна яшчэ задаваць, бо так стараўся ўсё ахапіць, аб чым кодэкс гаворыць. Вось, можа, нешта некаму не зразумела, можа, ёсць нейкія пытанні, калі ласка, можна пісаць на Радыё Марыі, пры наступным нашым спатканні мы на іх адкажам. А мы абяцаем, што ўсё перададзём і ўсе пытанні зададзім у эфіры нашага радыё. Дзякуй вялікі вам, ксёндз Дмітрый. І надышоў час аб'явіць пераможцу нашага конкурсу. Нагадаю, што ад ксяндза Дмітрыя мы разыгрывалі кнігу святога Аўгустына аб ісціннай рэлігіі. І былі 3 пытанні. Пытанні выглядалі наступным чынам. Хто з'яўляецца распарадчыкам сакраменту сужэнства? І адказ... Сужонкі?
Я ведаю, што Ксёндз Змітрый, вы ведаеце. Колькі кніг у Кодэксе кананічнага права? Колькі? 7? 7 кніг у Кодэксе кананічнага права. І з якога года дзейнічае цяперашні Кодэкс кананічнага права? І адказ на гэтае пытанне... З першай нядзелі адвенту 1983 года. Вось такія пытанні, вось такія адказы. Усе нашы радыёслухачы, якія даслалі нам свае адказы, даслалі правільныя адказы. І мы з дапамогою такога прылажэння выбралі аднаго нашага радыёслухача, які атрымае падарунак гэтую кнігу, і гэта Екатерина Трізнюк, якую мы шчыра усе віншуем. Свой падарунак можна забраць у нас у студыі, а ўсім удзельнікам вырашылі падарыць спецыяльны прыз ад нашага радыё, фірменную торбачку Радыё Марыя. Удзельнічайце ў нашых конкурсах, атрымлівайце падарункі і слухайце Радыё Марыя. А вам, Ксёндз Змітрый, дзякуй за такі вельмі карысны падарунак. Дзякуй вам вялікі за гэтую кнігу і таксама за тое, што прыходзіце тут да нас і дапамагаеце і нам таксама ўсім ствараць гэтую сям'ю Радыё Марыя. І да наступнай сустрэчы. Да сустрэчы, дзякуй, з Богам. Пахвалёны Езус Христос. Амен. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з Ксёндзом Дмітрием Пухальскім.